Хвала Христу! Праверым сувязь, ці чуе і бачыць мяне 7-й сектар. А ці бачыць і чуе нас 9-й сектар? А што там у 5-го сектара? Выдатна! Яшчэ раз хвала Христу! Дорогие детки, дорогие хлопчики, дорогие дзяўчаткі, сардэчна вітаем вас у доме Маці Божай у Буцлаве. Сёння мы збіраемся тут разам з вельмі важнай нагоды. Хто сядзіць бліжэй да сцэны, той бачыць, што назва гэтай нагоды напісаная вось тут, на банеры. Менавіта мы сустракаемся, каб адзначыць сусветныя дні дзяцей. Гэтае свята распачалося дакладна тыдзень таму, у мінулую суботу ў Рыме, ад спаткання папы рымскага Францішка з дзецьмі ўсяго свету на алімпійскім стадыёне. Ведаеце, і ад нашай краіны была невялічкая, але вельмі дружная групка. І мы таксама патрапілі на алімпійскі стадыён. Я ніколі там раней не быў. І ведаеце, калі я там знайшоўся, я быў вельмі здзіўлены. Бо алімпійскі стадыён у Рыме, ён, неверагодна агромністы. Ён намнога большы нават за наш найвялікшы стадыён у Беларусі, стадыён «Дынама». І ведаеце, што увесь алімпійскі стадыён, ён амаль што ў поўні быў напоўнены дзецьмі. Дзецьмі са шматлікіх краін. Арганізатары сусветных дзён дзяцей у Рыме казалі, што на стадыёне было больш за 50 000 дзяцей. Уявіце сабе, з 121 краіны свету. І там былі мы. Ведаеце, стадыён, ён быў падзелены на часткі, кожная з которых мела свой асобны колер. Былі жоўтыя часткі, былі аранжавыя часткі, зялёныя часткі, а мы патрапілі, як пра гэта кажуць, кепка, чырвоная кепка, у чырвоную частку, у чырвоныя сектары. І адразу вам скажу, што тут ёсць дзеткі у такіх чырвоных шапках. І там написано «Сусветныя дні дзяцей». Гэта тыя дзеткі, которые былі там на алімпійскім стадыёне на спатканні з папай рымскім. Таму, калі закончыцца наша святая імша, то вы не саромцеся, падыходзьце да іх, размаўляйце, пытайцеся, як там было, што яны рабілі, што яны чулі і што адчувалі падчас спаткання з рымскім папай. Ведаеце, калі мы трапілі на стадыён, мы былі ў бакавым сектары. І здавалася, што гэты сектар быў не вельмі зручны. Але Маці Божая Буцлаўская, яна мела іншае меркаванне. Ведаеце чаму? А таму, што менавіта пад нашым бакавым сектарам, вось, напрыклад, як тут, пад сцэнай, ішоў спецыяльны тоннель. А праз гэты тоннель уязджаў на стадыён папа рымскі. А мы сядзелі на самым краю тоннеля і ўсё бачылі. Папа рымскі аказаўся ад нас на выцягнутую руку. Калі ён выехаў з тоннеля, мы, канешне, пачалі яго вітаць, але на пачатку убачылі толькі ягоную спіну. Папа рымскі праехаў наўкола увесь стадыён, праехаў таксама мінуў сваё месца, дзе ён меў прыгатаваны трон, і зноў вярнуўся да таго месца, дзе мы знаходзіліся. Перад намі яго машына пачала вельмі павольна разварочвацца. Мы выкарысталі гэты час. Нашыя дзеткі ізноў пачалі дружна яго вітаць. І папа рымскі пачуў. Ён падняў вочы
прочитаў наш банер, а было написано на ангельскай мове: «Дзеці з Беларусі вітаюць папу Францішка». Таксама быў сцяг з выявай Маці Божай Буслаўскай. Таксама быў сцяг з гербом Мінска, на якім ёсць таксама Маці Божая. Папа паглядзеў, паблагаславіў нас і нашыя сцягі. І ведаеце, які ён нам знак паказаў? Вось менавіта нам, ведаеце? А вось такі. Ён нам паказаў, і не толькі нам. Мы прынялі гэты знак і прывозім яго ад папы рымскага да вас. Таксама ад яго імя мы паказваем гэты знак. Вось так. Все пакажыце, вось так. Як вы думаеце, што гэта значыць? Што папа рымскі Францішак гэтым знакам нам хацеў сказаць? Ну, з упэўненасцю. Добра і класна, што мы ёсць у касцёле. Добра, што вы, дзеткі, ходзіце на святую імшу. Добра, што вы удзельнічаеце ў катэхезах. Увогуле супер, калі маеце права ўжо і ходзіце да споведзі, прымаеце святую камунію. Супер, што вы прыехалі сюды. І вельмі добра. Вось гэтае слова гучала вельмі часта падчас усяго спаткання з папай рымскім. Разам. Тое, што мы знаходзімся разам. Таму яшчэ раз сардэчна усіх вас вітаем, якія разам прыбылі сюды, да нас, у дом Маці Божай Буслаўскай. Давайте прывітаем сябе ўзаемна. Нас тут вельмі шмат, і мы не можам нават назваць усіх тых парафій, з якіх вы прыбылі. Таму вітаем усіх агульна. Але асаблівым чынам мы хочам прывітаць тых дзетак, якія прыехалі сюды у белай вопратцы. А што гэта азначае? Тое, што ў гэтым годзе для іх адбылося адно з найвялікшых у жыцці святаў. Гэта першая святая камунія. Таму давайте усе разам, дружна, голасна прывітаем нашых першакамунійных дзетак. Канешне, вітаем і вось гэтага чалавека, который тут знаходзіцца па маю правую руку, гаспадара гэтага месца, кіраўніка нашай мінска-магілёўскай архідыяцэзіі, арцыбіскупа Юзефа Станеўскага. Вітаем таксама біскупа Олега Буткевіча, які прыбыў з Віцебска, каб святкаваць разам з намі, і вы яго яшчэ ўбачыце. Вітаем шматлікіх святароў, законных братоў, законных сясцёр, катэхетаў, катэхетак, выхавацеляў. Вітаем тых бацькоў, якія прыбылі сюды са сваімі дзеткамі, каб разам святкаваць і маліцца. Вітаем! А зараз я хочу перадаць слова адказнай за душпастарства дзяцей у нашай архідыяцэзіі сястры Чаславе Навіцкай. Хвала Христу! У адраджэння век залаты, узнікла раптам у Рыме ты. Шляхам цудоўных з дальніх краёў прыйшла да нас беларусоў. Дарагія дзеткі, гэты спеў, я думаю, вам знаёмы, так ці не? Ведаеце гэты спеў ці не? Не чую. Не чую. О, лепш. І вось глядзіце, якія словы, што наша найдаражэйшая, наша любимая мама, якая жыве ў Буцлаве, яна сюды прыбыла з Рыму. Нешта неверагоднае, праўда? Ну, зусім неверагоднае. І вось у гэтым годзе, калі мы святкавалі першыя дні дзіцяці ў Рыме, у нас было такое шчасце
дзетак з Беларусі ў невялікай групе патрапіць у Рым. І гэта ўсё дзякуючы нашаму арцыбіскупу Юзафу. Дзякую, эксцэленцыя, вам, што вы нас туды адправілі. І ведаеце што, ужо было вельмі позна. Ноч, на дварэ цёмна, а мы глядзім на вакзал. Прыходзіць нейкі чалавек, вельмі неверагодны, у чырвонай шапачцы. Усе здзівіліся, а гэта наш біскуп уночы не спаў, прыйшоў, каб нас правесці ў гэты шлях. Дзякуй вам, эксцэленцыя, за ваше благаслаўленне. Яно было плённым, ужо можна сказаць, што плённым, таму што дзеткі сапраўды перажылі глыбока гэта спатканне, і думаю, што сёння у вас будзе такая нагода, каб іх запытаць, гэтых дзетак. І, канешне, мы, так як уже зазначыў отец Александр, што папа Францішак якраз аказаўся каля нас вельмі блізка і благаславіў выяву Маці Божай Буцлаўскай, дзе напісана «Рым Буцлаў». І гэту выяву мы хочам сёння падарыць нашаму арцыбіскупу, якую паблагаславіў папа Францішак. Ну і, канешне, падарунак для нашага арцыбіскупа ад папы Францішка – гэта шапка, кепка з сусветных дзён дзіцяці, але вам белая. Так? Дзякуй вам, дарагія дзеткі, што вы тут ёсць. Я жадаю кожнаму з вас, каб вы адчулі тое, што адчуваў Езус Христус, які на руках знаходзіцца ў Маці Божай Буцлаўскай. Думаю, што кожны з вас, хто прыбыў сюды ў Буцлаў, ужо павітаўся з нашай мамай, Маці Божай Буцлаўскай. І звярніце ўвагу, яна так трымае свайго сына і сваей адной рукой паказвае на яго, а сынок паказвае на яе. І гэта такое неверагоднае спатканне мамы і сына. І я вам жадаю, каб вы сябе вельмі добра, вельмі цёпла адчулі на руках у нашай мамы Буцлаўскай, каб вам тут было добра, каб яна вас прытуліла і каб вы выехалі адсюль падмацаваныя верай. У добры шлях. Перажывіце глыбока гэтае спатканне. Хай яно будзе фундаментам вашага далейшага жыцця. Дзякуй. Браты і сёстры, дарагія дарослыя, дарагія дзеткі, рыхтуемся да святой літургіі, якая распачнецца літаральна праз некалькі хвілін. Запрашаем наш хор, нашых музыкаў, каб распачаць спеў на распачацці імшы. Свое приносит, у очах своих.
святары, давайте все поднимемся. Устаньте, яшчэ толькі распачацця нашага спаткання. У нас шмат энергии, шмат радости. Мы все разом. Давайте поднимем наши руки до Пана Бога, до Иисуса Христа, до Матери Божией, якія нас бачать и радуются, что нас так шмат, что мы тут разом, что мы надея нашего костела и нашей краины. Похвален Иисус Христос. Екселенція, ксьондз біскуп Олег, найдостойніший архімандрит Сергей, шановні святари, айцы законные, господар гэтай парафии, ксьондз Дмитрий, сестры законные, клерики и вы, дорогие детки, разом с вашими батьками, разом с теми, кто вас сегодня привез до дому нашей матулі, до Буцлава. А это значит, что мы все виконуємо наказ, загад Єсуса Христа, або навіть просьбу, з якою Він звернувся до апостолів. А Він сказав їм: «Дозвольте дітям прийти до мене». І тому, дякуючи
рэлігійнай руплівасці вашых бацькоў, дзядуль, бабуль, вы у гэтым годзе, многія з вас у гэтым годзе прыступілі да першай святой камуніі. Інакш кажучы, яны дазволілі вам сустрэць жывога Бога. Папа Францішак кажа, звяртаючыся да нас, людзей, асабліва моладзі 21 стагоддзя, Христус вівіт, Христус жывы, Ён сярод нас, і Ён з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага света. І той, хто дазваляе дакрануцца свайго сэрца для Езуса, той нанова становіцца маладым. Таму сёння, звяртаючыся да вас і гледзячы на старэйшых альбо дарослых людзей, я звяртаюся таксама да вас, як да дзяцей. І на пачатку гэтай нашай сустрэчы, вітаючы, таксама хачу павіншаваць вас з Днём дзіцяці, з міжнародным Днём дзіцяці. Усім вам, усім нам, Божым дзецям, акляскі. Але вітаючыся з дзецьмі сёння, я казаў, віншую з празднікам, і некаторыя казалі, да, свершилось, первый день каникул. Таксама вас с першым днём каникул. И это вельми важно, что вы першы день каникул распачынаеце разом с Христом, с Маці Божай. І буду сёння молиться, мы тут присутныя святары, напэўна, молимся за усіх тут присутных дзяцей, дзяцей нашай бацькаўшчыны, дзяцей цэгла света, каб вы глядзелі з надзеяй у будучыню, каб вы раслі, каб вы ніколі не пераставалі быць, каб ваше сэрца заўсёды было такое адкрытае, паслухмянае, любячае, як сёння. Але таксама, каб вы памяталі пра тое, што Езус Христус нас запрашае не толькі да весялосці, не толькі да забавы, але да вялікага дыялогу. І сёння гэты дыялог вы будзеце весці і падчас сказання з біскупам Олегам, і потым падчас прадстаўлення, і потым, калі між сабой будзеце размаўляць. Старайцеся, каб ваша размова заўсёды была напоўненая гэтым зместам Евангелля, дабрынёй, любоўю, спагадай. Мои дарагія, узбудзім нашы інтэнцыі, з якімі вы прыехалі. Напэўна, трэба падзякаваць за мінулы год, год навукі, за настаўнікаў, за тых, хто вам дапамагаў у вашым штодзённым спазнанні навукі. Гэта нават тыя, хто падаюць званок, тыя, хто прыбіраюць у вашых класах, тыя, хто шыкаваў вам ежу, за кожна і таксама за тога вадзіцеля, кіроўца автобуса, які вас, напэўна, давозіў да школы, бо усе яны стараюцца вам дапамагчы. Усе мы стараемся, каб вы спазналі толькі дабро ў гэтым жыцці. Ну і, напэўна, вашым бацькам, родным, якія вас будзілі, кармілі, адзявалі, але таксама і за вашых сяброў, дзяцей, якія разам з вамі вучацца, і іншыя інтэнцыі, якія сёння хочам разам з Марыяй прадставіць яе сыну Езусу Христу падчас гэтай святой імшы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вами. Цяпер перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці і прыняць удзел у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсямагутнаму, сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, невялікая вина,
Тому прошу Найсвятейшую, всюди Панну Марію, анgelов і святих, і вас, брати і сестри, нехай змилуется над нами Бог усемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Поднимем руки, дети, на Глория. Старшие так само поднимают, не только дети, все. Księdzy так само, księdzy mogą тоже, мають право. Молимся. Боже, добрий Ойче, Ти узвеличив Найсвятейшую Панну Марию у Буцлавской святыни и прозае заступництво спосылаешь нам неизлеченные ласки. Ученика под ее матчиной обороной наш народ мужно заховывал веру.
умацоўваўся ў надзеі і заўсёды жыў у любові. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Сафонии. «Радуйся, дашка Сиона! Тріумфуй, Ізраїль! Веселіся і радуйся від усього серця, дашка Єрусалема! Адмяніў Пан присуд над тобою, прогнав ворога твоего! Пан, король Ізраїля, посярод тебе ужо больш не убачыш зла! У той день скажеш Єрусалему: не бойся, і Сіону, няхай жа не слабнуць руки твои! Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць, будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табою ў весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму». Гэта Слово Божие. Читание послания святого апостола Павла до римлянаў. Браты, любовь не крывадушная, майте ненависть до зла, горнитеся до добра, любите один одного братнею любовью, опереживайте один одного у ветливости, у рупливости не слабните, духом полымнейте, служите Пану, тешьтеся надеей, в утиску будьте терпливые, у молитве трывалые,
У потребах святых берите удел, дбайте про гостинность, благословляйте тых, кто переследует вас, благословляйте, а не проклинайте. Радуйтесь с теми, кто радуется, плачьте с теми, кто плачет. Будьте одномысленны поміж собою, не мудруйте празмерно, але наследуйте покорных. Это Слово Божие. Все разом. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Собравшися Мария в тие дни, поспешила в горную країну, в город Юды, и увійшла в дом Захарии, и привітала Алжбету. Коли Алжбета почула привітання Марії, зворухнулася дитятка во влоні її, і наповнилася Алжбета Духом Святим, і вскликнула моцним голосом, и сказала: «Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоння твоего. И откуль мне это, что мать Пана моего пришла до меня? Бо, коли голос привітання твоего загучав в ушах моих, зворухнулася от радости дитятка во влонні моїм. И счастливая тая, якая поверила, что сповнится сказанное ей Паном. В тыя дни сказала Мария: «Величає душа моя Пана, и взрадовался дух мой у Богу моим Збавцы, бо взглянув Бог на покору своей слуги, и теперь благословлять меня будут все поколения, бо великое вчинив мне всемогутный, а ім'я Його святое, и милосердность Його з покоління у покоління над тими, хто Його боїться. Показав моц своєї правиці, розсіяв тих, хто пихливіє серцем, скинув могутних з трону і взвисив покорних, добром голодних наситив, а багатих ні з чим отправив. Прийняв свого слугу Ізраїля, пам'ятаючи про свою милосердність, як обіцяв батькам нашим, Аврааму і його потомству навіки. І пробула Марія в Елжбети коля 3 місяців і вернулася в дом свой. Это слово Пана. Слава тобі,
Хвала Єсусу Христу! Ваша Екселенція, шановний ксьондз арцебіскуп, митрополит Мінсько-Могилівський, Юзеф, шановний архімандрит Сергій Гаєк, шановні святари, сестри законні, дорогі батьки і кохані діти. Скажіть, чи вам тут подобається? А не, що тільки з одного боку так крапчей прогучало. І ще раз, чи вам тут подобається? Во. У костелі не пожадано, каб так кричати, але на вулиці можемо. Вот. І як думаєте, чому нам тут так хорошо і так добре? Вельми добра, вельми добра. І не ведаю, ці зауважили, сьогодні ми з вами збираємося у день, коли вже відсвяткували, це було якраз учора, таке свято маємо у костелі, наведено в Найсвятейшей Панни Марії. Ведали про це? Вельми добра. Цудовно, коли хтось навіть ще був у костелі. А що відбулося в цей момент? Ось якраз скажу вам. Сьогодні перед хвилиночкою тут прочитане Євангеліє ксьондзом прилатом Владиславом. Якраз розповідає про цю ситуацію. Мати Божия прийшла до святої, кого? Альжбети. Так, і зустрілися поміж собою дві, ким вони були? Яны былі маці. Што праўда, яшчэ сваіх дзяцей насілі пад сэрцам, так, як гэта калісьці было і з намі. Да? Думаю, што шмат дзяцей тут сёння таксама прыйшло пад сэрцам сваёй маці, але гэта нічога не адмяняе. І паглядзіце, Евангелие нам сёння, і Божие Слово ўвогуле распавядае пра што? Адным словом, калі гэта назваць? Пра што мы сёння чуем, разважаем, а што увогуле перажываем з вами? Што чуеце ў сэрцы? Ну, смялей, адважней. Радасць, напэўна. Хто адчувае радасць? Рука ўгару. Во, малайцы, цудоўна. Цудоўна. Дзеля гэтага мы сёння з вами збіраемся. І гэтую радасць, паглядзіце, калі Ян, святы, да, пад сэрцам сваёй маці Альжбеты, адчуў, што з'явіўся побач яго Езус, і ён аж узварухнуўся пад сэрцам сваёй маці. Альжбета гэта адчула і сказала, кажа, скуль жа гэта мне, што маці майго пана прыйшла да мяне ў гасціну. І гэта сапраўды вось тая сапраўдная крыніца нашай з вами радасці. Не толькі ў гэтым месцы, там, дзе мы сустракаем Езуса Христа, а найчасцей яго сустракаем з дапамогай ягонай маці, з дапамогай Марыі. Таму мы сёння прыходзім разам да яе, каб адчуць, перажыць гэтую сустрэчу з Езусам Христом. І гэта, ведаеце, каб мы сёння запомнілі сабе на ўсё жыццё, вось выязджаючы з Буслава, памяталі, крыніцай радасці ёсць сустрэча з Езусам Христом і, як тут вельмі прыгожа ўзгадалі, з яго найсвяцейшай маці. І гэтак ёсць заўсёды. Таму, вярнуўшыся дадому, памятаем, каб кожнага дня не абмінаць гэтай сустрэчы. А калі мы сустракаемся з Езусам Христом яшчэ? У якія моманты? Падчас малітвы. Падчас малітвы. І так, як узгадаў ксёндз арцыбіскуп на пачатку, таму Езус сказаў апосталам, да, дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, перадусім дзецям. Бо яны наймацней адчуваюць гэтую прысутнасць і гэтую радасць. Ну і не памылюся, калі скажу, што сёння такой крыніцай гэтай радасці не адзінай, але ёсць тое, што мы з вами сабраліся тут разам. Згодныя са мной? Гэта для нас ёсць крыніцай радасці? Напэўна, і нездарма папа Францішак устанавіў гэты дзень дзіцяці, каб нават тыя найменшыя веруючыя, да, пакуль што па ўзросце, маглі адчуць гэтую супольнасць, адчуць, што яны не адны, да, дзесьці там у класе, у нашых у школах, да, можа, не так шмат быць гэтых католікаў, правда? Вось, але каб мы заўсёды ведалі, што нас сапраўды ёсць шмат. І гэта нас паміж сабой яднае, дае нам крыніцу радасці. Ведаеце, чамусьці мне тут увесь час, вось, рыхтуючыся да казання, ў галаве круціцца Вінні-Пух. Ведаеце такога персонажа?
Хто гэта такі? Ведаем гэтага медведя, да? Што ён любіў? Мёд любіў, да? Любіў, інакш кажучы, смачна паесці. І ў госці пахадзіць, як ксёндз мітрапаліт падказвае. Любім паесці? Ну, напэўна. А ў госці? А запрашаць гасцей любім? Ну, вы цудоўны, так? Вінні-Пуха ўжо наследуеце, гэта добра. Але вось падумайце, а што для яго вось было па-сапраўднаму вялікай радасцю? Мёд. А акрамя мёду? А дзе ён еў гэты мёд? У кроліка. Памятаем гэты момант, да? І для яго, які б ён не быў шалапут часам, вялікай радасцю было тое, што ён меў сяброў. Ён меў сяброў. І таму быў такі вясёлы, і таму патрафіў этой радасцю дзяліцца з іншымі. Вось, і таму гэта яшчэ адзін важны момант, каб мы пра гэта памяталі, каб умелі цаніць тых сяброў, якіх маем. Каб таксама умелі і вучыліся быць самі добрымі сябрамі для іншых. Сёння нам апостол Павел пра гэта нагадвае, да? Які павінен быць сябра? Спагадлівы, міласэрны, той, хто прабачае, той, да якога можна заўсёды звярнуцца па дапамогу. І той, які таксама заўсёды можа папрасіць аб гэтай дапамозе, калі ёсць такая патрэба. Вось. Ну і яшчэ адзін момант, не магу пра яго не ўзгадаць, і таксама пра гэта сёння ўжо з вами успомнілі, што сёння чаму такі шчаслівы дзень? Канікулы пачаліся. Ведаеце, падзялюся з вами такім сакрэтам з свайго асабістага жыцця. А мала таго, што першы дзень канікулаў, сёння які яшчэ дзень тыдня? Нехта яшчэ ў пятніцы застаўся. Да. Але ўжо субота. Ведаеце, для мяне ў маім жыцці, калі я быў прыкладна ў вашым узросце і хадзіў у школу, хоць это было даўно ўжо слаба памятаецца, для мяне самым шчаслівым днём была субота. Як думаеце, чаму? Таму, што пасля суботы ідзе што? Нядзеля, а тым больш шчаслівы дзень, да, гэта першы дзень канікулаў, бо пасля гэтага ідзе аж некалькі месяцаў вольнага часу. Ведаеце, гэта не такая простая рэч. Але гэта адзін з аргументаў, які заўсёды можам сабе, пра які можам памятаць і растлумачыць, чаму Бог стварыў чалавека да якога жыцця, як думаеце? Добрага, яшчэ якога? На які час нас Пан Бог стварыў? На усю... Ну, якое слово? Вечнасць. Чуе такое слово? Як гэта много? Вельмі много. Гэта вечнасць ёсць вечнасць. Хто старэйшы ў алгебры, такі значок, васьмёрачку такую, бачылі хтосьці ўжо старэйшы, да? Бясконцасць называецца. Дык вось Бог нас стварыў да бясконцасці. І вось той аргумент, што нам падабаецца субота і першы дзень канікулаў, сведчыць пра тое, што Бог не мог нас, проста не мог, ствараючы з любові, ствараючы да шчасця і да радасці, стварыць на абмежаваны час. Ну, просто не мог. Гэта быў бы здзек над чалавекам. Уявіце сабе, што заўтра надыдзе апошні дзень нашага... Не, нават не апошні дзень, а нам хтосьці тут скажа, да, што табе засталося там пражыць, тыдзень, напрыклад. Ці мы ўжо сёння будзем радасныя? Ну, напэўна, не надта. Напэўна, не надта. Напэўна, не надта. І вось таму Бог, ствараючы нас, а дарэчы, ведаем са Святога Пісання, што стварыў нас якім чынам? Падобнымі да каго? Да сабе. І таму памятайце, што кожны з нас носіць у сабе вобраз Божы, да якога мы павінны станавіцца штораз то больш падобнымі, каб пра гэта памятаць. І таму, ствараючы нас падобнымі да сябе, ён стварыў нас да вечнага жыцця. І таму тое, што мы распачынаем тут, у гэтым свеце, сустракацца з Езусам Христом, жыць з ім у лучнасці, сустракацца з Маці Божай, мы гэтым самым ужо тут распачынаем нашае вечнае жыццё. І хачу пажадаць кожнаму з вас і сабе таксама, каб гэтае жыццё ўжо тут на зямлі было радасным і шчаслівым. А такім будзе заўсёды, калі будзем сустракаць Езуса Христа, больш таго, калі будзем насіць яго ў сваім сэрцы. Гэтага вам з усяго сэрца жадаю. Амен. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай узнясём да нашага Айца ў небе
Покорные просьбы. Молімся за святого Айца, каб Дух Святы пастаянна падтрымліваў яго у прыняцці адказных рашэнняў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны заўсёды шукалі дапамогі ў Хрыста, які благаславіў іх сужанства, а таксама жылі ў супакоі і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб Христос няспынна умацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей і моладзь, каб мінулы кахетычны год прынёс у іх жыцці трывалы і добры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за организаторов сегодняшнего дня, Дня дзіцяці тут у Буцлаве, за сестру Чаславу, так само и ее сестер, и целую команду. Она отказанная за душпасторство детей в нашей архидиецезии, за кожного человека, за кожного, кто приклал свою долонь, молодь, тут волонтеры, не только, каб эта радость совместного пребывания наполнила вас этой удячностью, а Бог вам благословил за ваши добрые намеры. Тебе просим. Помолимся так само за наставников, які вучили нас праз цілий год, праз 9 місяців вучили, і за всіх, хто отказані за навчання у школі, і не тільки у школі. Каб яны гэты час вольны, так само добра використали, відпочили, і каб потім знову радосною була наша зустріча в сентябрі. Тебе просим. І так само помолимся за предстоящие каникулы, за гэты час, каб ён быў наполнены, так як казаў біскуп Олег, і молитвой, і адпачынкам, але так само і добрымі справамі, дапамогай бабулі, дзядулі, можа нават працай. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об мире, згоде, любови, едности в нашем народе. Тебе просим. И у тишине наших сердц, детки, представим Пану Богу наши особистые, личные просьбы, с якими мы, с интенциями, с якими мы сегодня приехали тут, у Буцлав, на гэтую зустрічу. Чого ми так вельми потребуємо у нашому житті або в житті наших близьких, знайомих. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб мы праз заступніцтва беззаганнай Марыі умели сваім жыццём удзельнічаць у Тваім спрадвечным плане збаўлення. Праз Христа, Пана нашага. Добры Божа, сабраныя сёння ў Буцлаўскай святыні ад імя ўсіх дзяцей, якія ў гэтым годзе ўпершыню прынялі святую камунію, мы прыносім Табе ад шчырага сэрца нашыя дары. Свечка – напамін аб хросце, які мы атрымалі. Жадаем берагчы ў сваіх душах, прамень веры і зяць Тваім святлом праз усё жыццё. Кветкі – сімвал любові і прыгажосці. Няхай яны будуць знакам нашай падзякі за бацькоў, родных, выхавацеляў і катэхетаў, а таксама за тых, хто моліцца за нас. Святое Пісанне, Твоё Слово, якое вядзе нас па шляхах веры і вучыць быць сапраўднымі Божымі дзецьмі. Выява зямнога кола, знак нашай еднасці з усімі дзецьмі.
які удзельнічаюць у сусветным дні дзіцяці. Зніч – сімвал нашай малітвы за тых дзяцей, якія церпяць ва ўсім свеце з-за войнаў, катастрофаў і несправядлівасці, а таксама знак памяці аб дзецях, якія нявінна загінулі. Хлеб, які на алтары станецца тваім целам, мы прагнем з любов'ю прымаць цябе ў свае сэрцы і заўсёды быць добрымі, як ты, Божа. Віно і вада, якія на алтары стануць сапраўднай крывёю Пана Езуса, няхай нагадваюць аб вялікіх таямніцах Божай міласэрнасці, у якіх мы удзельнічаем. Дапамагаем спяваць, усе спяваем, усе. Хто знае слова, поёт. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны, Пан Бог, рук своих, славление и хвалу имя своего, так само накорыстно. Просим, прими, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якія Ён Табе приносить, каб праз заступніцтва Найсвячейшай Марыі, Маці Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханыя просьбы кожнага человека праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды дзеве ў Буцлаўскай святыні. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана.
Праз яго твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Pamiętaj, Panie, про Kościoł Twój rozsiany po всім świecie. Udoskonal Jego lubowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem, присутним тут біскупам Олегом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвятейшай Богородицей, Паннай Маріяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Мои дорогие, дождь так само з'являється благословенням. Многие люди чекають на його і чекали.
А мы, удзячныя Богу за ўсё, молімся да Яго, як навучыў нас Езус Христус. Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, бось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня. Скажи только слово, и буде здорова душа моя. Все, останься життю вечное.
молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Мати Володарцы, мы приняли Найсвятейший сакрамент, покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. Да, і нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша у імені Пана. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую вам за витримку. Помаленьку, спокойненько розходимося на перепинок. Помаленьку. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você Gustavo Lima e você Gustavo Lima. Спасибо вам большое, ребята! Ну, а мы передаем слово сестре Числаве. Поприветствуем ее бурными аплодисментами. Слабо. Давайте еще раз. Давайте громче. Сильно. Вау! Какое слово! Такое слово, что Маті Божая у Буцлаве вас вельми моцно любить. Вы у гэта верите? А я не чую. А давайте все разом скажем: Маті Божая Буцлавская нас вельми моцно любить. Маті Божая Буцлавская нас вельми моцно любить. Какие вы молодцы, вы такие классные. Давайте покажем, что мы все классные. И скажем: мы все классные. Хвала Иисусу Христу за то, что мы тут и что мы классные. Вы молодцы, вы правда классные. Я вас вельми моцно люблю. А зараз у нас буде гісторія Буцлаўскай святыні. На поўначы сінявокай Беларусі знаходзіцца прыгожае мястэчка пад чароўнай назвай Буцлаў. І хоць у самім мястэчку пражывае ўсяго толькі 560 чалавек, гэта як насельніцтва 2 шматкватэрных дамоў Мінска, людзі якіх маглі б змясціцца ў адзін мінскі трамвай з 3 вагонаў. Але, тым не менш, там зберагаецца сапраўдны цуд.
Гэта касцёл у небаўзяцця на свяцейшай панны Марыі. Пэўна, што будавалі яго сапраўдныя майстры сваёй справы. Нездарма слова «буцлаў» у дачыненні да чалавека можна перакласці як «майстар-будаўнік». І вось нашы славуты продкі збудавалі велічны храм, які стаў вядомы на ўсю Беларусь і нават у свеце. Дзве вежы касцёла нагадваюць рукі чалавека, які ўзносіць іх да Бога. На правай вежы храма знаходзіцца старажытны гадзіннік. Раз на 2 дні ксёндз-настаяцель узбіраецца па старых сходах наверх, каб завесці механізмы гадзінніка. Яго зрабілі яшчэ 200 год таму, і з таго часу ён адлічвае хвіліны і гадзіны, а тыя пакрысе складаюцца ў стагоддзе. На хорах храма размяшчаецца кароль музыкі, музычны арган. Ён таксама незвычайны. У буцлаўскім аргане ёсць спецыяльны рэгістр «Чалавечы голас». Калі грае арган, ствараецца ўражанне, што спявае цэлы хор. А сам арган такі вялікі, што ксёндз у жарт называе яго 2-пакаёвай кватэрай. Нездарма самым вялікім інструментам у свеце ёсць арган, які, праўда, знаходзіцца далёка, праз акіян. А яшчэ буцлаўскі касцёл – гэта рэкардсмен. Нідзе ў Беларусі няма столькі аб'ёмных выяў. Паглядзіце на многія калоны, нішы, скульптуры. Вы думаеце, яны сапраўдныя? Не, гэта толькі унікальныя малюнкі, якія ствараюць храм яшчэ большым, чым ён ёсць. Значыць, у Буцлаве працавалі не толькі выдатныя будаўнікі, але і мастакі. А яшчэ у Буцлаве былі кнігары. Кнігі з буцлаўскага касцёла цяпер знаходзяцца ў галоўным алмазе краіны у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. У 2021 годзе касцёл у Буцлаве напаткаў пажар, але храм уратавалі. Дапамагалі аднавіць святыню нават сапраўдныя альпіністы, які працавалі на самым версе. Як напамін пра тое здарэнне, запаленай медзі і згарэлых бэлек стварылі крыж. Бо нават кепскія здарэнні мы, хрысціяне, павінны перарабіць на добрае. Храм, верагодна, не раз зберагаўся дзякуючы цудатворнаму абразу Маці Божай, які і знаходзіцца ў святыні. Яму нават больш год, чым касцёлу, у якім ён размясціўся. Калісьці даўно, пасля сакраменту хросту, манахі і вернікі ўбачылі святло, у якім з'явілася Дзева Марыя з дзіцяткам, і з неба даносіўся голас. Гэтае месца я выбрала сабе для прытулку грэшнікаў. Ужо шмат стагоддзяў Маці Божая Буцлаўская дапамагае людзям, выпрошваючы у Бога патрэбныя ласкі. Кожны год, бліжэй да 2 ліпеня, у храм збіраюцца 1000 паломнікаў. Пра гэта дазналіся ва ўсім свеце, бо цяпер фэст у Буцлаве уключаны ў ганаровы спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКО. Быць можа, і вы з татамі і мамамі як-небудзь прыйдзеце ў Буцлаў. А можа, ўжо некаторыя з вас і хадзілі у першай пілігрымкі да каралевы Беларусі Маці Божай Буцлаўскай. Дорогие детки, дорогие дарослыя, пасля той вельмі хуткай, вельмі вясёлай, забаўляльнай праграмы
пасля вось гэтай сцэнкі давайте крыху суцішымся, таму што зараз надыходзіць час для малітвы. Мы разам памолімся вяночак да Божай міласэрнасці. Гэтую малітву для нас правядуць дзеці і душпастары з парафіі святога Антонія з горада Слуцк. Калі ласка, запрашаю тых дзетак і тых душпастараў, якія будуць весці дадзеную малітву. Душа веселится, славить своего Пана. Буду спевать тебе всім серцем, Славить буду твои справы. буду спевать тебе всім серцем, Прославлять я буду твое имя. бо милосердний Пан могутя, Мост твоей правицы над народом. Пан мой спался, душа веселится, славить своего Пана. Буду спевать тебе всім серцем, славить буду твои справы, буду спевать тебе всім серцем, прославлять я буду твое имя, бо милосердный Пан могутя, мост твоей правицы над народом. Пан мой спался, душа веселится, славить своего Пана. Буду спевать тебе всім серцем, славить буду твои справы, буду спевать тебе всім серцем, прославлять я буду твое имя, бо милосердный Пан могутя, мост твоей правицы над народом. Пан мой спался, душа веселится, славить своего Пана. Буду спевать тебе всім серцем, славить буду твои справы, буду спевать тебе всім серцем, прославлять я буду твое имя, бо милосердный Пан могутя, мост твоей правицы над народом. Пан мой спался, мой. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Будь привітана, наймилосердне серце Єзуса, живая криниця усіляких ласк. Будь привітана, відкрита рана на святейшого, з якої вийшли промні милосердності. Будь привітана, найлітостиве серце Бога, живая криниця любові. Милосердный Езу, приходим до Тебе у 3-ю годину дня, годину великой милосердности для усяго свету. Про святую Фаустину Ты обяцаў, што ў гэтую годину Ты нічым не адмовіш нам, калі будем просіць праз Твою муку. Пане, у сённяшні дзень асабліва просім за ўсіх дзяцей усяго свету, каб яны пазналі Твою милосерднасць і ўзрасталі ў веры, надзеі, любові. Милосердный Езу, доверяем Тебе наших дорогих бацькоў, маму і тату, а таксама наших бабуль і дзядуль. Учыні, каб нашыя сем'і заўсёды жылі разам з Табой. Пане, просим об супокое во всем свете, об спынении войнаў, об едности и згоде поміж народами. Милосердный Езу, еще маю одну тихую просьбу, якую хочу доверить Тебе. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
як і ми відпускаємо виноватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Веру у Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всеувачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. Он для нас, людей, и для нашего избавления, пришел с неба и условился от Духа Святого, Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день увоскрес поводле Писания, зашел на небо, сидеть праворуч Отца, и знову прийде у хвалі судить живых и померлых. Владарству не будет конца. Духа Святого, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков. Руду святий католицький апостольский костел. Вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения и життя вечного в будущем свете. Амин. Отче предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, а перепросить за грехи наши и всего свету. деле Его болезной буки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, ка перепросить за грехи наши и всего свету. Болезной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки, будь милосердный до нас и до
Отче сподвижный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и мозгость, наимилейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа, как перепросить за грехи наши и всего света. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, Веруем Тебе Тело и кровь, душу и воскость, наимилейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа, как перепросить за грехи наши всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Для Его болезной муки, будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, Веруем Тебе тело и кровь, душу и воскость, наимилейшего Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, как перепросить за грехи наши и всего света. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деле Его болесной муки.
будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля яго болеснай мукі. Будь милосердный до нас и до всего свету. Дзеля яго болеснай мукі. Будь милосердный до нас и до всего свету. Святый Боже, святый моцный, Святый несмяродный, змилуйся над нами и над усім светом. Святый Боже, святый моцный, святый несмяродный, змилуйся над нами и над усім светом. Святый Боже, святый моцный, змилуйся несмяродным, змилуйся над нами и над усім светом. И вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Езуса, як криниця милосердности за нас, доверяю Тебе. О кров и вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Езуса, як криниця милосердности для нас, доверяю Тебе. О кров и вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Езуса, як криниця милосердности для нас, доверяю Тебе. Езу, доверяем Тебе. Езу, доверяем Тебе. Езу, доверяем Тебе. Сына и Духа Святого. Аминь. Дзякуй вялікі сястрэ Яне, а таксама дзеткам са Слуцка, якія так прыгожа, так кранальна правялі для нас малітву «Вяночак да Божай міласэрнасці». Вялікі вам дзякуй, дзеткі. Браты і сёстры, дарагія дарослыя, дарагія дзеці, 1 чэрвеня, увогуле месяц чэрвень, гэта не толькі той момант, калі распачынаюцца вакацыі, не толькі той момант, калі распачынаецца такая прыгожая пара, як лета. Гэта таксама і той момант, калі касцёл моліцца да найсвяцейшага сэрца Езуса. Не выпадкова поруч з іконай Маці Божай Буслаўскай тут ля алтара знаходзіцца абраз найсвяцейшага сэрца Езуса. І зараз
мы усе разам помолимся літанію да найсвяцейшага сэрца Езуса, а потым прамовім акт прысвячэння нашых дзетак яго найсвяцейшаму сэрцу. Малітву правядзе ксёндз арцыбіскуп Юзаф з дзяўчынкай Міланай, прадстаўніцай нашых дзетак. Калі ласка. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Сёлета 350 год, як святой Маргареце Алякок Езус Христос аб'явіў і паказаў сваё сэрца і прасіў, каб мы маліліся, ушаноўвалі яго. Сёлета таксама 125 год ад того моманту, калі была створана літанія да найсвяцейшага сэрца Езуса. І сёння, ў гэты дзень, у першы дзень месяца чэрвеня, калі мы распачынаем у паўсюдным касцёле літанію да найсвяцейшае сэрца Езуса, будзем маліцца, прасіць і таксама праз гэтыя заклікі ахвяроўваць нашыя сэрцы сэрцу Езуса. Кірыя Лейсон. Христе, пачуй нас. Ойче з неба Боже, Сын, Купитель свету Боже, Духу Святый Боже, Святая Тройца Адзіны Боже, Сэрца Езуса Сына Айца Спрадвечнага, Сэрца Езуса ва ўлоне Девы Маці, Духом Святым створанае, Сэрца Езуса со Словом Божьим істотно з'єднане. Сэрца Езуса безмежной величи. Сэрца Езуса святыня Бога. Сэрца Езуса сяліба найвышэйшага. Сэрца Езуса доме Божий и абрама неба. Сэрца Езуса полымнеючее вогнище милости. Сэрца Езуса справедливости и любови скарбница. Сэрца Езуса доброни и любови полное. Сэрца Езуса усіх цнотаў глыбіня бездонная. Сэрца Езуса всялякай хвалы найдастойнейшае. Сэрца Езуса валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і умеласці. Сэрца Езуса, у якім уся паўната боства. Сэрца Езуса, упадабання Айца Нябеснага. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў. Сэрца Езуса, цярплівай і вялікай міласэрнасці. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці. Сэрца Езуса, уміласціўлення і за грахі нашы. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці. Сэрца Езуса, дзітай прабітае. Сэрца Езуса, крыніца усялякага суцяшэння. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя. Сэрца Езуса, збаўлення тых, хто Цябе спадзяецца. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Езу тихий и покорный сердцем,
Молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на серце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас, грешных. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вічні. Цяпер усе разом асаблівай малітвай прысвецім сябе найсвятейшаму сэрцу Езуса і будем паўтараць. О найсвятейшее сердце Езуса, прошу Тебе, учини мое сердце владарством Твоей любови. Учини мое сердце. Сёння я выбираю жыццё з Тобою, каб ісці шляхам, як Ты мне показываешь. Отдаю Тебе мою сучасность, мою будучыню и мою душу на усю вечность. Езу Христе, стань назаўсёды маім адзіным панам і валадаром. Учини, каб душа моя ніколі не аддалялася ад Цябе, а воля моя заўсёды была падпарадкавана Твоёй волі. Езу, беражы мяне ад спакусаў гэтага свету і збаў ад злога. Будь для мяне дарогаю, праўдаю і жыццём. Ачысці мае намеры, благослови мою молитву, вучобу і працу. Будь со мною смутку і радости. Захавай мяне, Пане, у Твоим милосердным сердце, бо я Твой, Твоя, назаўсёды. Найсвятейшее сердце Езуса, прыйдзі валадарства Твоё праз беззаганнае сердце Марыі. І няхай так станецца. Амен. Дорогие браты и сестры, дорогие детки, дорогие дорослые, падыходзіць да завяршэння наша малітоўная праграма, але яшчэ не канец, таму, калі ласка, не разыходзьцеся і захавайце хвілінку увагі. Бо ведаеце, што адной з найважнейшых рысаў кожнага хрысціяніна з'яўляецца тое, што добры хрысціянін, ён заўсёды умее быць удзячным. Ён дзякуе за ўсё тое, што яму прыносіць жыццё, а асаблівым чынам за ўсё тое добрае, што мае. Таму вось надышоў такі момант, калі мы павінны з вамі усе ізноў ж такі разам, бо гэта адно з ключавых словаў сённяшняга спаткання, падзякаваць Пану Богу за тое, што змаглі вось менавіта ў такім шырокім коле, у такім святым месцы сустрэцца разам. Дзякуем Пану Богу за гэта. Дзякуем Пану Богу таксама за надвор'е і за тое сонейка, якое мы мелі і маем, і за той дожджык, які нас трошечку ахаладзіў, прывёў у прытомнасць пасля спёкі. Таму дзякуй Пану Богу. Дзякуй Пану Богу і за добрых людзей, якіх мы сустрэлі. І вось тут, перш за ўсё, канешне, хочацца падзякаваць нашаму мітрапаліту, ксяндзу арцыбіскупу Юзафу Станеўскаму. Хочацца падзякаваць
яшчэ аднаму біскупу Олегу Буткевічу. Якія моцна садзейнічалі таму, каб вось гэтае спатканне адбылося і не толькі на дыстанцыі, а самі, так бы мовіць, ад А да Я засталіся тут з намі, моляцца і не толькі моляцца. Мы іх бачылі таксама і на пляцы нашых забаваў. Вялікі вам дзякуй. Дзякуй шматлікім святарам, якія прыбылі сюды, бо іх сапраўды было вельмі шмат. Дзякуй законным асобам, братам, сёстрам, катэхетам, катэхеткам, выхавацелям. Дзякуй вялікі за тое, што вы ўзялі на сябе цяжар арганізацыі гэтай вандроўкі, пілігрымавання, прыехалі сюды і разам з намі правялі час. Таксама, ведаеце, вось гэтая праграма была намі запланаваная такім чынам, каб у ёй ажыццявіць той прынцып, пра які мы кажам, які пастаянна гучаў падчас гэтых сусветных дзён дзяцей у Рыме. Тое, што мы усе павінны быць разам. І нам вельмі залежала на тым, каб гэтае святкаванне арганізаваў не адзін чалавек, ці не адна група, кола людзей, але каб гэта былі розныя колы са шматлікіх парафій нашай архідыяцэзіі і не толькі. Таму будьце цярплівыя, хачу падзякаваць даволі даўгому спісу людзей, усіх тых, якія заангажаваліся ў сённяшняе святкаванне. Канешне, на чале вельмі хочацца падзякаваць сястры Чаславе Навіцкай. Не бачым, дзе яна, хіба што як заўсёды працуе, занятая сваімі справамі. Ёсць? Во! Дзякуй ёй і за тыя ідэі, генератарам якіх яна была, і не толькі генератарам, але за добрую іх рэалізацыю. Вялікі дзякуй вам, сестра Часлава. Дзякуй ксяндзу каноніку Дмітрыю Пухальскаму, который з'яўляецца сярод усіх сваіх функцый, між іншым, і чалавекам, які адказвае за матэрыяльную базу Мінска-Магілёўскага касцёла і дапамагаў нам ва ўсім, каб гэтае спатканне прайшло вельмі добра. Дзякуй ксяндзу Дмітрыю. Дзякуй ксяндзу Паўлу Федаровічу. Гэта той святар, які працаваў разам з міністрантамі ля аўтара. Не ў вопраткі святара, а ў комжы, так як і іншыя міністранты, каб наша літургія прайшла спраўна. Вялікі дзякуй, ксяндз Павел. Дзякуй тым, хто трэніраваў чытанні падчас сённяшняй імшы, якія прагучалі. Тым дзеткам і тым дарослым, якія гэта з імі рабілі. А чыталі дзеткі з парафіі святых Сымона і Алены. Таму дзякуй вам. Дзякуй іх пробашчу ксяндзу каноніку Уладзіславу Завальнюку. І за тое, што я ўжо сказаў, але таксама за тое, што ён даў нам доступ да дома пілігрыма, які знаходзіцца вось у той далёкай частцы парку тут у Буцлаве, дзе таксама маглі валанцёры пераначаваць, затрымацца, дзе праходзілі майстар-класы. Вялікі дзякуй. У асобе ксяндза каноніка Юрыя Санько дзякуй парафіі на свяцейшай Тройцы, а таксама таму хлопчыку, які спяваў псальм. Дзякуй вялікі. Дзякуй ксяндзу каноніку Дмітрыю Пухальскаму, а таксама катэхетам з парафіі імяннай свяцейшай панны Марыі за падрыхтоўку малітвы верных. Дзякуй ксяндзу каноніку Антонію Клімантовічу і сястры Міраславе Капцюк, а таксама усім парафіянам
парафіі нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі за арганізацыю працэсіі з дарамі. Вялікі дзякуй парафіі святога Францішка Асіскага, бо менавіта з гэтай парафіі падчас святой імшы спяваў хор. Не толькі прыгожа, але мужна і трывала, нават тады, калі ліў дождж. Не саступілі, не ўцяклі, не забаяліся. Дзякуй прадстаўнікам хрысціянскага сацыяльнага цэнтра, которые зрабілі відэагісторыю буслаўскай святыні. Па тэхнічных прычынах, на жаль, мы яе не змаглі ўбачыць, толькі пачулі, але мы абавязкова ў найбліжэйшым часе ўбачым яе на Католік Бай. І дзякуй дзеткам менавіта з буслаўскай парафіі, адсюль, которые прадставілі перад намі пантаміму. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй і салезіянскай сям'і, айцам, сёстрам законным, волонтерам, которые нас забаўлялі, которые организовали для нас такую цудоўную, вельмі вясёлую праграму. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй прадстаўнікам парафіі святога Антонія са Слуцка, іх пробышчу Алексею Романовичу і сястры Яне Алексеевай за толькі што праведзеную малітву Вяночка Божай міласэрнасці. Дзякуй вялікі. Дзякуй нашай службе парадку, калі вы заўважылі, што ў нас была такая служба парадку. І гэта былі дзеткі, якія прыналежаць да арганізацыі скаутаў, а таксама іх апекуны. А ў канкрэтнасці гэта скауты з парафіі святога Яна Евангеліста. Таму дзякуем усім у асобе ксяндза промашча Андрэя Лысага. Вялікая ўдзячнасць таксама супрацоўнікам і валанцёрам місіі добрага самараніна, асабліва спадары Ксеніі Шатэрнік, за арганізацыю майстар-класаў для дзяцей, а таксама для асобаў з абмежаванымі магчымасцямі здароўя, якія прайшлі вельмі цікава сёння ў доме пілігрыма. Дзякуй вялікі. Калі мы рэгістраваліся, то мы атрымалі вельмі прыгожыя падарункі. Да мяне шматлікія дзеткі падыходзілі, дзякавалі, казалі, што не спадзяваліся атрымаць аж такіх пачастункаў. А каб сюды іх усіх даставіць, а ведаеце, сколькі гэта? Бо кожны атрымаў, хто хацеў. Нам дапамагла арганізацыя дабрачынная «Карытас». То вялікі дзякуй і іх кіраўніку, айцу Анатолю, і працаўнікам, якія дапамаглі прывезці сюды падарункі. Вы бачыце перад сабой вельмі прыгожыя дэкарацыі, вельмі прыгожы алтар, прыгожыя букеты, кветкі. Усё гэта зроблена канкрэтнымі людзьмі. Таму хочацца падзякаваць, канешне ж, пробышчу буслаўскай парафіі, ксяндзу Дмітрыю Дубовіку, который не толькі словам, але ўвесь час сваёй працай дапамагаў ствараць гэтую матэрыяльную базу, каб нам было тут добра, прыгожа і утульна. І дзякуй таксама сястры Марыі Мінютка з ордэна Уршулянак, которая з пункту гледжання эстэтычнага пакінула свой след тут. І ён перад нашымі вачыма. Нам дапамагалі вельмі моцна маладыя людзі, валанцёры, которые прыбылі з розных парафій. Імі кіравала спадарыня Вяслава. Таму у яе асобе дзякуй усім тым маладым людзям, якія прычыніліся да гэтага спаткання. Вялікі дзякуй таксама спадару Андрэю і яго камандзе. Гэта той спадар, который кіраваў агучваннем нашага мерапрыемства, которые таксама паставілі гэты экран і да дажджу, который так добра функцыянаваў.
которые рабілі здымкі, і мы яшчэ плён іх працы ўбачым у інтэрнэце і успомнім, як тут нам добра было. Дзякуй ім вялікі. Калі я казаў пра спевы падчас літургіі, то спяшаючыся прапусціў тых, которые арганізавалі гэтую каманду. Гэта айцец Олег Шэнда і спадарыня Вераніка Раманенко. Дзякуй ім вялікі. Каб мы мелі такія смачныя, добрыя падарункі, якія ўжо пакаштавалі, да гэтага прычыніліся розныя дабрачынцы. Таму дзякуй усім нашым дабрачынцам за тое, што яны нас падтрымалі. Няхай ім Бог благаслаўляе. А зараз папросім нашых біскупаў, каб удзялілі нам благаслаўлення. А перад гэтым таму чалавеку, які хіба што не абмінуў нікога, і ўсім ад нашага імя выказваю удзячнасць ксяндзу Александру Шамрыцкаму, нашае шчырае дзякуй за аплодысменты. І, напэўна, дзякуем тым людзям, якія пра нас добра скажуць альбо напішуць. Это і католік бай, і вестник, каталіцкі вестник, і не толькі. Усе нашыя каталіцкія СМІ будуць гэта агучваць і пакажуць, таму і таксама ім дзякуем. Але, мои дарагія, гэтыя ўсе ўзгаданыя людзі, асобы і арганізацыі, яны працавалі і падзяліліся сваім часам, сваім здольнасцям для вас, для дзяцей. Таму, каб не вы, каб не ваша прысутнасць, то гэтага мерапрыемства, гэтага свята не адбылося. Таму дзякуем вам. Пахлопайце сабе самі. Такое мерапрыемства ўжо было год таму назад. І тады было плюс-мінус 800 чалавек, дзяцей першакамунійных. У гэтым годзе таксама мы так лічна сабраліся. Ці планаваць наступны год? Так? Добра, будзем планаваць і будзем запрашаць. А вам таксама хочацца пажадаць, каб гэты час тут у Маці Божай, але таксама і час, аб якім вы марылі на працягу 9 месяцаў, гэта час канікул, каб ён быў сапраўды для вас благаслаўлёным часам. І на заканчэнне яшчэ прапаную то, што мы спявалі. Там было слаба чутно, бо дождж падаў на святой імшы. Мы спявалі «Маці Буцлаўская, Маці святая». Заспяваем перад нашым падарожжам да нашых дамоў. Добра? Маці Буцлаўская, Маці святая, перад табою ловы схіляе. А тут раз? Верни от бета. Маці Буцлаўская, Маці святая, перад табою. Барани, родимый край, оборони. Дзякуем таксама мясцовым уладам і сельсавета, і райсполкома, і не толькі за тое, што яны пазітыўна успрымаюць такія мерапрыемствы і дапамагаюць, чым могуць. Дзякуем таксама для тых магазинаў і всех кооперативных этих точак, дзе мы таксама маглі набыць і слодыч, і зайсці. Таму гэта ўсё дзеля добра нашых дзетак, каб яны жылі, развіваліся, і каб нас, старэйшых, таксама гэта цешыла, радавала. І цяпер з ксяндзом біскупам Олегам на падарожжа, шчаслівае, благаслаўлёнае падарожжа дадому, удзелем пастырского благословлення. Пан з вами. Няхай імя Пана будзе благословлена. Дапамога наша ў імені Пана.
Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Тривайте у супокої Христа. Thank you.